Тепер жыхары мікрараёна Казіміраўка змогуць даехаць да чыгуначнага вакзала без перасадак. Схема руху 28-го аўтобуса змянілася. Як паведамляюць у аддзеле энергетыкі і транспарту ўправлення эканомікі Магілёўскага гарбахэнкама, з 30-го студзеня аўтобус пойдзе па новым маршруце. Падоўжана. Калі раней аўтобус номер 28 хадзіў ад мікрараёна Саломінка да абласнай бальніцы, то зараз маршрут яго працягнецца да мікрараёна Казіміраўка. Дарэчы, колькасць аўтобусаў па названым маршруце будзе павялічана на адзінку. Цяпер іх стане тры. Аднак апошні аўтобус з канцавых прыпынкаў, як і раней, будзе адыходзіць прыблізна ў 18 гадзін. Інтэрвал руху яшчэ удакладняецца.